я просынаўся ночью от того, что дорослые мужики выли и звали свою маму ночью, сярод ночи, настолько яны пакутывали в гэтым штрафным изоляторе от холода. Люди не могли спать. На моих вачах люди з'язджалі з глузду, вар'яцелі. Не ў пераносным сэнсе, а ў прямым. Свет просто яшчэ не уяўляе маштабаў того, што адбываецца ў Беларусі. Тых парушэнняў правоў чалавека, тых здзекаў. Калі бы людзі з цывілізаванага света пабачылі, што такое штрафны изолятор, яны бы падумалі, што яны апынуліся ў сярэднявеччы. У мяне вялікая просьба да ўсіх, хто мяне пачуе, да палітычных элітаў заходніх краінаў. Я разумею, конечно, што зараз, магчыма, на фоне Украіне тых жахаў, што там адбываецца, магчыма, мы ўжо і не такімі важнымі выглядаем, што тым не менш, калі ласка, звярніце ўвагу, калі ласка, не спыняйцеся рабіць тое, што вы робіце, таму што гэта сапраўды важна. Там знаходзяцца людзі, якія чакаюць вашай дапамогі. Ім, акрамя вас, не дапаможа больш ніхто. Таму што ў Беларусі, на жаль, такая сітуацыя, што усталяваўся тэрор. Людзі нічога не вырашаюць.